Пастане на 3 верасня ў беларусі вылічылася і выпісана 71205 пацыентаў у якіх раней быў пацверджаны дыягнозка від-19 такую інфармацыю змяшчае афіцыйны тэлеграм-канал міністэрства аховы здароўя зарегістравана 779302 человекаа са станоўчымым тэстам на каронавірус усяго праведзена 1 міль 5сот сорок4 тысячи двадцать9 тэстаў за ўвесь перыяд распаўсюджвання інфекцыі на тэрыторыі краіны памерлі 696 пацыентаў с шэрагам хранічных захворванняў з выяўленай каронавіруснай інфекцыяй